Завецца просверай нябесны хлеб. У алтары галоўных просвер 5. Ты паглядзі і палічы за мною след. Вось на ахвярніку яны ляжаць. Христос 5 хлябамі накарміў людзей, 5000, памятай пра цуд. І дзеля нас, хто зноў ідзе за ім, ён 5 хлябоў памножыць сёння тут. Бярэцца агнец просвера Хрыста, сярэдзіна вымаецца з яе. Бязгрэшны Ісус ахвярай стаў, за грэх людзей Бог Сына аддае. На крыж, на смерць, на дыскасе ляжыць, на гэтай вось талерцы залатой ужо найбольшая з усіх часціц. А зараз Маці Божай Пресвятой другая просвера часцінку дасць. Хай Богородица ратуе нас, прымае пад святы пакроў людзей, як маці родная сваіх дзяцей. Часцінак 9 зоймуць левы бок, бо столькі існуе чыноў святых, которых на зямлі праславіў Бог, каб людзі мы раўняліся на іх. Яшчэ 2 просверы за хрысціян, хто на зямлі жыве, і хто ўжо стаў прычаснікам вялікадня на небе. За ўсіх і кожнага маліцца трэба, і за здароўе, і за супакой. Кладуцца ў паслядоўнасці такой ніжэй часцінкі. Гэта ўся царква, а сам Христос — аснова, галава. Нядзеля настане, у храме на службе збяромся, і ў Царстве Нябесным мы з вами, сябры, апынёмся. У царстве Айца і Сына і Духа Святога. Няма на зямлі прыгажэй, і не трэба другога. Мы Бога адзінага славім і вечнае царства. У храме мы роўненька станем, як вокліч раздасца. Папросім у Бога любові, здароўя і міру. Помолимся разом і Господу скажем: помилуй. А хор запяе антыфоны, духовные песни, и радость натолит душу, як у Царстве Небесным. Цяпер адчыніцца вялікім царскім воротам. Анёлы нябачныя служаць, і гэта малым уваходам завецца свяшчэннае дзеянне. Бачыш, з варот паўночных выходзіць ужо з алтара са свячой свячаносец. Свяшчэннік выносіць Евангелие, Божае Слово, гучаць трапары з кандакамі пасля антыфонаў. Паслухай трапар і кандак, а яны не шматслоўныя. Пра свята, пра подзвіг святых ты пачуеш галоўнае. Спявай 3 святое, ты ведаеш гэту малітву. Бог побач, і сэрца няхай будзе Богу адкрыта. Няхай атрымаецца быць Божым вучнем, апосталам. Пасланне народу цяпер прагучыць ад апостала. І вось праз хвіліну-другую Хрыста ты пачуеш. Свяшчэннік бярэ ў рукі кнігу вялікую тую, дзе праўда жыцця, на любыя пытанні адказы. Святое Евангелие, добрая вестка. Адразу не ўсё зразумела ва ўзросце маленькім бывае, ды голас Хрыста чуе кожны, душой адчувае.
Послухаем Божие Слово и разом узносим молитву за свет, за людей, кличем Бога, знов просим. Яднаются силы у моцной молитве сумесной, у нашей церкве, у земной и у великой небесной. Усіх па імёнах жывых і спачылых згадаем, а ўсім нехрышчоным, усім аглашэнным убачыць святло пажадаем, пачуць добравесце, Евангелие, Божие Слово і зведаць вялікую тайну любові Христовай. Не стало оглашенных поміж нами, Христос застаўся з вернымі сябрамі. Зноў царскія вароты адчыняюцца, і херувімскай песней пачынаецца свяшчэннае дзейства. У хвіліну гэту забудземся пра ўсе турботы свету, падумаем пра Бога, пра малітву. Тут уваход адбудзецца вялікі, свяшчэннік вынесе дары святыя, мы адкладаем клопаты зямныя, усіх сяброў царкоўных узгадаем, усім апекі Божай пашатаем. Свяшчэннік пераносіць на прастол дары святыя, каб пасля з Христом усе маглі злучыцца мы адразу. Праславім Троіцу святую разам і прагучыць узнёсла сімвал веры. У Бога, у адзінага мы верым. Віно і хлеб крывёй і целам стануць. Христос раскрые нам святую тайну. Яго доброта і любоў заўжды з усімі намі будзе сапраўды. Падзякуем Христу зямным паклонам. І Маці Божай будзем разам з хорам спяваць дастойна ёсць надзеі нашай. У рукі Божыя жыццё ўсё наша перадаём, звяртаемся да Бога, да імені вялікага, святога. Гасподняя малітва, Ойча наш, чытаем разам. У той самы час злучаецца Христовы цела, кроў у чашы. Гэта Божая любоў гатова па часцінцы нам раздаць даброту, радасць, міласць, благадаць. Христос свае абдымкі нам раскрыў, усіх прыняў, сябе нам падарыў. Мы дзякуем Христу пасля прычасця, за спінай вырастаюць крылы шчасця, цалуем крыж, благаславення просім, ляцім дадому, благадаць прыносім.